О Дева Найсвятейшая, такая милосердная и спагадлівая, о Маці нястомнай дапамогі хрысціянаў, поўная дабрыні і ласкі. Калі ты з Езусам жыла ў Назарэце, ён быў паслухмяны табе. Ці можа ён адмовіць табе ў чымсьці, калі вы разам знаходзіцеся ў валадарстве нябесным? Не, ён не можа цябе не паслухаць, бо ты крыніца яго ласкаў. Ён даручыў табе місію дапамогі пакінутым, суцяшэння плачучым, навяртання грэшнікаў да Бога. О Маці, памятаю, што ты усемагутная і поўная ласкі, што ты Маці міласэрнасці. О Маці нястомнай дапамогі, звярні увагу на мой смутак, просьбы і слёзы. Выслухай мае маленні. Прашу цябе, дай адчуць мне моц тваю, Маці нястомнай дапамогі. Дева беззаганная, маліся за нас да Езуса. О беззаганная Дева, у дні тваёй славы не забывайся на трывогі бедных людзей. Звярні міласэрныя вочы на тых, хто знаходзіцца ў смутку і роспачы, хто змагаецца з цяжкасцямі, вусны якіх няспынна чэрпаюць горыч з кубку жыцця. Змілуйся над тымі, хто страціў сваіх блізкіх, і над тымі, хто любіць адзін аднаго, але жыве ў разлуцы. Змілуйся над самотнымі сэрцамі. Змілуйся над тымі, каго любім і за каго хвалюемся. Змілуйся, уладарка святая, над тымі, хто плача, моліцца і пакутуе, і дай нам усім надзею і святы мір. Амен.